вось мы, дарэчы, так і дайшлі да месца сілы, да паба Beer for You. Месца з усіх бакоў вельмі прыкметнае, фігуральна кажучы, таму што так не вельмі яно прыкметнае. Я вырашыў, што я буду хадзіць куды-небудзь у паб граць на піяніна. Потым пад'ехаў Рагаты, ўжо калі ўцёк з Беларусі. Набылі яму комбік, бас, і мы сталі ладзіць такія каляджазавыя вечарыны. І потым так прайшло весна і лета. А ўвосень вырашылі, а чаго мы, што мы рыжыя, што ли, ці што? Трэба рабіць ужо нармальна. Поэтому мы пачалі шукаць яшчэ музыкаў, якія таксама могуць пець і граць. А поўнае відео ідзі на YouTube-канале «З'ехала я».